Прывітанне ўсім! Сёння мы пагаворым пра, ведаеце, адзін з тых знакаў прыпынку, які можа здавацца трошкі складаным, але насамрэч ён невераятна магутны. Я кажу пра двукроп'е ў безлучнікавых складаных сказах. Так, гучыць крыху па-навуковаму, але не хвалюйтеся. Падумайце пра гэта так. Гэта не проста две кропкі адна над адной. Не. Гэта такі сакрэтны інструмент, які робіць нашы думкі больш зразумелымі, больш глыбокімі. І вось сёння мы з вами разам раскрыем усе яго сакрэты і навучымся карыстацца ім як сапраўдныя майстры. Так, давайте хутенька зірнем, што нас чакае. Спачатку, канешне, трошкі тэорыі, раскрыем тую самую магію двукроп'я. Потым, самае важнае, 7 правіл, якія трэба ведаць. Пасля гэтага пераходзім да практыкі. Пачнем з практыкавання 186. Потым у нас будзе такі сабе майстар-клас на практыкаваннях 187-189. Ну і на дзесерт аналіз рэальных тэкстаў і зразумела выснавы. Гучыць насычана, так што паехалі. Добра, пачнем з асноў. Што гэта ўвогуле такое безлучніковы складаны сказ? Насамрэч, усё значна прасцей, чым гучыць. Уявіце, у нас ёсць две думкі, две часткі сказа, і яны звязаны паміж сабой. Але паміж імі няма ніякіх злучнікаў, ніякіх і, але, таму што. Связь трымаецца толькі на сэнсе і інтанацыі. І вось тут на сцэну выходзіць наша двукроп'е. Гэта, ведаеце, як такі рэжысёр у сказе. Яно нібы ставіць паўзу і кажа чытачу: «Увага! Зараз я растлумачу, што малася на ўвазе ў першай частцы. Або назаву прычыну, або дам дэталі». Гэта проста ключ да логікі ўсяго выказвання. Ну што, гатовы паглыбіцца ў дэталі? Каб двукроп'е стала нашым надзейным срэбрам, а не ворагам, трэба проста ведаць правілы гульні. Іх, на шчасце, не так і шмат, усяго 7 асноўных. Давайте пройдземся па кожным з іх крок за крокам. Гэта будзе наш такі падмурак, на якім мы і пабудуем усё наша разуменне. Так, правило нумар 1, самае, мабыць, частае. Это паясненне. Логіка тут простая. Другая частка сказа нібы адказвае на нямое пытанне «А што менавіта?». Яна раскрывае, удакладняе тое, пра што мы сказалі ў першай. І ёсць класная падказка. Можна паспрабаваць уставіць словы «а именно». Вось глядзіце, напрыклад. Мы знаем, у нашай краіне няма непрыгожай зямлі. Давайте проверим. Мы знаем, а именно что мы знаем? Ага. Что у нашай краіне няма непрыгожай зямлі. Супадае? Идеально. Значит, двукроп'е тут стаіць абсолютно правильно. Идем далей. Правило другое. Прычына. Тут назва кажа сама за сябе. Калі другая частка адказвае на пытанне «чаму», то смела ставім двукроп'е. Гэта як сувязь дзеяння-прычына. І зноў жа ёсць праверачны трук. Падставляем словы «бо» ці «таму што». Бярем прыклад. Як позна ліпы сёлета цвітуць. Было так доўга холадна і хмарна. Задаем пытанне. А чаму ж яны так позна цвітуць? І адказ вось ён, пасля двукроп'е. Таму што было так доўга холадна і хмарна. Бачыце, як усё складаецца? Ніякай магіі, чыстая логіка. Трэцяе правіла. Яно звязана з нашымі органамі пачуццяў. Уявіце, што ў першай часці сказа герой нешта бачыць, чуе, адчувае, разумее. І вось другая частка якраз і расказвае, што менавіта ён убачыў ці пачуў. Праверачная фраза тут «і убачыў што» ці «і пачуў што». Вось прыгожы прыклад. Зірнеш з акна, нібыта кветкі на сініх вербах снегіры. Што гэта значыць? Гэта значыць, што зірнеш з акна і ўбачыш, што на вербах сядзяць снегіры, падобныя на кветкі. Вельмі вобразна, правда? Чацвёртае правіла – гэта разгартванне зместу. Можна уявіць гэта так. Першая частка – гэта нібы загаловак, а другая – сам тэкст, які гэты загаловак раскрывае. Часта першая частка бывае такой агульнай, безасабовай. Напрыклад, падумалася. І што ж падумалася? А вось што? Хутка прыйдзе вясна. Або стала зразумела. Што стала зразумела? Дажджу не мінуць. Бачыце, спачатку агульны стан, потым канкрэтная думка, якая яго выклікала. Ну а пятае правіла – гэта проста падарунак. Самае лёгкае. Калі другая частка сказа «гэта прамое пытанне», ставім двукроп'е. Вось і всё. Напрыклад, перед гаспадарам паўстала праблема – як камфортна размясціць гасцей. Першая частка нам кажа «ёсць праблема», а другая задае яе ў выглядзе пытання. Прасцей не бывае, правда? Шостае правіла. Тут у нас ёсць такія словы «маячкі».
Калі ў першай частцы вы бачыце словы «так», «такі» ці «адзін», гэта павінна быць для вас сігналам. Хутчэй за ўсё далей пойдзе двукроп'е, а другая частка растлумачыць, што ж за гэтымі словамі хаваецца. Ну, напрыклад, зробім так: вы адпачываеце, я прыгатую вячэру. Слова «так» само па сабе нічога не значыць, яно патрабуе тлумачання. І вось яно, гэтае тлумачанне ідзе адразу пасля двукроп'я. Усё вельмі лагічна. Ну і нарэшце, сёмае апошняе правіла – абагульненне. Гэта такая перавернутая структура. Спачатку ідзе агульная шырокая думка, а потым двукропка і за ім канкрэтныя прыклады, якія гэтую думку ілюструюць. Паглядзіце, як гэта прыгожа гучыць. Зямля жыве, у бераг б'юць прылівы, у вырай адлятаюць журавы. Першая частка «зямля жыве» – гэта тэзіс. А што даказвае, што яна жыве? А вось што – прылівы, журавы. Канкрэтныя праявы жыцця. Вельмі моцны прыём. Фух, з тэорыяй, здаецца, разабраліся. 7 правіл у нас у кішэні. Але, як кажуць, тэорыя без практыкі мёртвая. Таму самы час закасаць рукавы і паглядзець, як усё гэта працуе ў рэальным жыцці. Пачнём з практыкавання 186. Гэта будзе наша першая праверка на трываласць. Ну што, гатовы? Добра, давайте аналізаваць. Першы сказ. На зямлю сырую ціха ночка пала. Бляскам дрыгаценнем зорка замігала. Ночка пала, і што далей? Другая частка паясняе, што адбылося ў выніку. Зорка замігала. Гэта ж наша першае правіла, таму двукроп'е. Далей, другі сказ. Прайшла вясна, садамі адспявалі салаўі. Адзванілі на пакосе, адцвілі брусніц кусты. Тут проста ідзе перэлік падзей, адна за адной, як у кіно. Таму толькі коскі. Трэці сказ. Марозны ветрик пашчіпваў щёкі і нос. Лёгкія паслухмяныя лыжы весела шалясцелі па снедзе. Зірніце, тэма адна, зімовая, але думкі даволі самастойныя. Ветрик шчіпле, а лыжы шалясцяць. Для такіх выпадкаў ёсць кропка з коскай. Чацвёрты. Птушку пазнаюць у палёце, чалавека па рабоце. Гэта класіка. Тут прямое проціпастаўленне, таму просіцца працяжнік. Ну і пяты. Апранаюцца ў зеляніну хмызнякі, зямля, атуленая цяплом, чакае блізкай навальніцы. Сітуацыя падобная да трэцяга сказа. Две даволі незалежныя карцінкі вясны, таму зноў кропка з коскай. Так, першы этап практыкі пройдзены. Разменка скончылася. А цяпер пачынаецца самае цікавае – сапраўдны майстар-клас. Зараз мы будзем не проста знакі расставляць, не. Мы будзем вучыцца адчуваць сказ, бачыць яго шкілет, разумець яго мелодію. Практыкаванне 177-189 – вось наш трэнажор. Зараз будзе хуткая гульня. Схема правіла. Паехалі. Схема першая. Штосьці адбылося, а пасля двукроп'я прычына. Это, канешне, наша правіла нумер 2. Далей. Ёсць нейкае сцвярджэнне, а пасля удакладнення. Это класіка, правіла нумер 1. Третья схема – дзеяслоў успрымання і яго канкрэтызацыя. Это правіла нумер 3. Чацвёртая – безасабовы сказ, а потым разгартанне яго значэння. Безумоўна, правіла нумер 4. Ну і апошняя схема – сцвярджэнне, а потым прамое пытанне. Тут і думаць няма чаго – это правіла нумер 5. Бачыце, калі разумець сутнасць, всё вельмі проста. Рухаемся да практыкавання 188. І тут мы пагаворым не толькі пра тое, што бачыць вочы, але і пра тое, што чуюць вушы. Пра інтанацыю. Паслухайце, як гучыць першы сказ. Серабрыцца снег, мігацяць незлічоныя мільёны брыльянцістых іголак, вецер кусака шчыпля за шчокі нос. Ідзе плавнае пералічанне, коска, кароткая паўза. Дарэчы, пра слова «незлічоныя» пішам разам, бо няма супрацьстасавання і, можна сказаць, шматлікія. А цяпер увага, другі сказ. Гарачае сонца пачынае парад. Вясну пачынаць пара. Чуеце гэту значную паўзу перад двукроп'ем і паніжэнне тону. Гэта інтанацыя паяснення. Правіла нумар 1. І трэці сказ. Паслухайце. Спахмурнелі ясныя вочы ў хлопца маладога. Ён адказваць дзяўчыны не чакаў такога. Зноў тая ж мелодыя, але тут уже інтанацыя прычыны. Правіла нумар 2. Вось яна, музыка мовы. Ну і хуценька па правапісе. Слова «акуратнае» трэба проста запомніць, яно да нас прыйшло з іншай мовы. А ў слове «зацвітала» правяраем літару «В» словам «кветка».
А цяпер задачка для сапраўдных знаўцаў. Практыкаванне 189. Будзем рэстаўратарамі мовы. Вось сказы, у якіх нечага не хапае. Зараз самы час спыніць прагляд і паспрабаваць усё зрабіць самастойна. Зрабілі? Тады правяраем. У першым і другім сказах простае пералічанне, таму ставім коскі. Тут усё лёгка. А вось трэці сказ. Адспявала лета песні. І што это за песня? Другая частка нам і паясняе. Каласы забрала, верасы расцвілі. Значыць, ставім двукроп'я па правіла нумер 1. І чацвёрты сказ. Кажуць людзі. Што ж яны кажуць? А вось што. Што дзед з кургана выходзіць. І знову тая ж логіка. Двукроп'я, якое раскрывае змест. Выдатная праца. Так, за асобнымі сказамі мы, здаецца, пасябравалі. Але ж мова жыве не ў сказах, а ў тэкстах. Таму мы пераходзім на новы ўравень. Зараз мы паглядзім, як нашы правілы працуюць у жывым звязным тэксце. І тэмы ў нас будуць вельмі актуальныя. Тэхналогіі і тое, як мы сябе прэзентуем у свеце. І першая тэма – гэта, напэўна, адна з самых гарачых спрэчак 21 стагоддзя. Папяровыя кнігі супроць электронных. Што пераможа? Што лепш? Давайце не будзем спрачацца, а проста прааналізуем тэкст з практыкавання 190 з пункту гледжання нашай сённяшняй тэмы. І што мы тут бачым? А вось жа ён, наш герой. На сёння факт застаецца фактам. Папяровыя кнігі будуць друкавацца яшчэ доўгі час. Аўтар кажа, факт застаецца фактам. І ў нас адразу ўзнікае пытанне, а які менавіта факт? І вось адказ, адразу пасля двукроп'я. Это чыстае правіла нумер 1 – паяснение. А яшчэ заўважце, колькі ў тэксце сучасных запазычаных слоў. Фармат, EPUB, iPhone. Мова жыве і ўбірае ў сабе новыя паняцці разам з новымі словамі. Это нармальны працэс. Ад спрэчак пра кнігі перайдзем да таго, як цэлая краіна расказвае пра сябе свету. Практыкаванне 191 прапануе нам тэкст пра інтэрнэт-партал Беларус Пай BY. Давайце паглядзім, якія граматычныя інструменты выкарыстоўваюцца тут. І тут нас чакае сапраўдны скарб, ажно 2 сказы з двукроп'ем. Разбіраем першы. Адразу можна было канстатаваць. Праект аказаўся удалым. Зноў жа, што можна было канстатаваць? Адказ пасля двукроп'я. Гэта паясненне, правіла нумер 1. А ось другі сказ. Высокі аўтарытэт сайта тлумачыцца вялікай цытаванасцю. На яго спасылаюцца больш за 1800 сайтаў. Тут уже іншая гісторыя. Чаму аўтарытэт высокі? Па якой прычыне? А таму, што ёсць шмат ссылак. Гэта правіла нумер 2 – прычына. Ну і для самых дапытлівых давайце хутка разберем першы сказ. Адразу можна было канстатаваць, гэта безасабовая канструкцыя. А праект аказаўся ўдалым, гэта ўжо поўны двухсастаўны сказ, дзе праект – гэта дзейнік, а аказаўся ўдалым – выказнік. Ну што ж, наш шлях падходзіць да завяршэння. Мы пачалі з простага пытання, што такое двукроп'е. Прайшлі праз 7 правіл, патрэніраваліся на сказах і нават прааналізавалі тэксты. Самы час сабраць усе нашы веды ў адну галоўную думку. І вось яна, галоўная высновак. Двукроп'е – гэта не нейкі там архаічны знак, які прыдумалі, каб ускладніць нам жыццё. Не, гэта наймагутнейшы інструмент логікі і яснасці думкі. Яно як умелы дырыжор, кіруе увагай чытача, паказваючы тут прычына, тут паясненне, а тут дэталі. Калі мы аваладаем гэтым інструментам, наша пісьмо становіцца не проста граматным, яно становіцца разумнейшым, глубэйшым і, я б сказал, больш пераканаўчым. І ўсё гэта вяртае нас да таго, з чаго мы пачалі. Граматыка – гэта не пра кропкі і коскі. Гэта пра тое, як мы фармулюем свае думкі і задаем пытанні. Вось тэкст пра кнігі пакінуў нас з такім пытаннем, якое вы бачыце на экране. За якой кнігай будучыня, папяровай ці электроннай? Заўважце, як двукроп'е дапамагае нам сфокусавацца на гэтай дылеме. Мова дала нам інструмент, каб ясна задаць пытанне. А вось адказ, напэўна, кожны знойдзе для сябе сам. На гэтым усё. Дзякуй, што былі разам.